Людзі прывыклі пераходзіць чыгуначныя шляхі ў зручным для іх месцы, часта прама па рэйках, там, дзе пешаходнага пераходу няма. Між тым чыгунка – зона павышанай небяспекі. Так, толькі за гэты год у краіне ўжо траўмаваны 68 чалавек. Усяму віной невыкананне правілаў знаходжання паблізу чыгуначных шляхоў. Если можно так выразиться, вот наушники, капюшоны, это можно сказать так бич наш, потому что люди, отвлекаются, громкая музыка, не слышат приближающегося поезда, и очень много было случаев, когда вот именно наушники послужили причиной травмирования. Акцыя «Стоп, няправільны крок» традыцыйная, праводзіцца ўжо некалькі гадоў запар. Мэта – профілактыка гібелі і траўматызму на чыгунцы. Адзін няправільны крок часта аддзяляе ад непапраўных наступстваў, таму назва акцыі сімвалічная. В этом году в акции принимают участие 43 человека, железнодорожники. 32 из них являются членами БРСМ. Уже на данный момент проведено 18 бесед и роздано, то есть подготовлено и роздано 415 памяток. Каманда ініцыятыўных чыгуначнікаў на чале з міліцыянерам раздавалі інфармацыйныя буклеты з правіламі паводзін паблізу чыгуначных шляхоў. Папярэджвалі, але не штрафавалі. Людзі рэагавалі па-рознаму. Хтосьці імкнуўся абыходзіць групу людзей у форме, а хтосьці ветліва азнаёміўся з лістоўкай. 5 метров от рельсов надо ходить. От ближайшей рельсы. Все. И смотреть. Ни наушники, ни пьяным не ходить. Без наушников. И деткам рассказывала, есть стрелки, где и ногу может зажать, и все что угодно. Поэтому безопасность прежде всего. Надо убедиться, что не едут поезда, и переходить по специальным переходам. Пераход па чыгуначных шляхах ва ўнеўстаноўленых месцах цягне штраф у памеры да 2 базавых велічынь. Але галоўнае, такі няправільны крок можа каштаваць жыцця. Варта памятаць, цягнік, які рухаецца, імгненна супыніць нельга. Анастасія Цукун, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».